Привітання! Як ви пам'ятаєте, другий раз на тижні ми ведемо гаворку про фразеологізми. І сьогодні розмова пойде про широковживальні і розповсюджені вирази. Ось один з їх. Фразеологізм «абоє-рабоє», на думку Івана Яковлевича Лепішева, з'являється часткою рифмованого вислов'я «абоє-рабоє поїв вовк абоє». І гаворка у ім ішла про молодих істот. Гэты фразеалагізм має адценне неадабральнасці паводзінаў ці характару таго, пра каго ідзе гаворка. Ён ўжываецца ў значэнні «адзін не лепшы за другога, адны не лепшыя за другіх». Варта адзначыць, што абое форма павінна была быць, напэўна, інакшай, ці абодва, ці абедзве. Але асаблівасць беларускай мовы – у тым, што зборны лічэбнік абое ўжываецца ў дачыненні да асоб як мужчынскага, так і жаночага полу, калі гаворка ідзе адначасова пра іх. Такая ж форма ўласціва і ўкраінскай мове. Таму гэты фразеалагізм лічыцца агульным для двух народаў. Некаторыя схільныя лічаць, што ў нас ёсць выраз, які сінанімічны да гэтага «усе чэрці адной шэрсці», дзе больш выразна з'яўляецца афарбоўка такой негатыўнасці. Наступны фразеалагізм, я ўпэўнены, сустракаўся вам не раз. Фразеалагізм «адзін у адзін» ўжываецца ў дачыненні да аднолькавых па памеры, па велічыні ці іншых якасцях прадметаў. Напрыклад, на рынку можна пачуць такі выраз. Яблычкі адзін у адзін, сакаўныя. Таксама можна карыстацца гэтым выразам, калі казаць пра людзей. Дарэчы, ёсць адзін добры сінонім – волас у волас. Гэта пра знешне зусім падобных людзей, сваякоў. Два мальцы і такія ж падобныя – волас у волас, і як іх адрозніць? Таксама слоўнікі фіксуюць такі выраз – зметравы сыны, адзін у адзін, падгалістыя, кучаравыя. Спадзяюся, усе нашы выпускі добрыя і цікавыя для вас. Таму кажу да сустрэчы! І напрыканцы хачу нагадаць, мы па-ранейшаму адказваем на пытанні адносна цікавых слоў і выразаў. Чакаем вашых лістоў!